Добрый вечер, сябры. Апчхи! Ой, як же мне не пашанцавала. Лето на дворы, а я простудилася. Апчхи! Ой, у мяне заўтра такі важный день. Мы с сяброками сустракаемся ў парку. Будем кататься на аттракционах, ласавацца мороженым. Уявіце, со многими сяброками мы не бачыліся з пачатку канікул. Згадзіцеся, я ніяк не могу не пойти в парк. Апчхи! Ой, тому никто не повинен доведаться, что я захворела. Не выдавайте меня, добро? Апчхи! Ой. Салют, сябры. Прывітанне, Яна. Будь здоровая. Добрый вечер, Буслик. Буду, вядома. Дзякуй. Але з чаго ты мне здароўя жадаеш? Як з чого? Ти ж тільки що чхнула. Тому я, як ветлівий хлопчик, і сказав тобі, будь здоровая. Буслик, тобі подалося. Я не чхала. Ну, подалося так подалося. Ой, чим займемся? Чим? Апчхи! Ой, Будь здоровая. Зараз же ти докладно чхнула. тобі знову подалося. Я не чхала. Я просто сказала горшки. Что горшки? Ну, я мела на увазі, що треба наші кветки пересадити у більші горшки. І ти думаєш зараз гэтым заняться? Ні, кветки уже спать рихтуються. Час поздній. Давай пересадимо їх з ранниці. Ну, з раніці так з раніці. А зараз що будемо робити? А зараз... Апчхи! Ой, Яна, хочешь сказать, что ты теперь не чхала? вядома, ні. Я сказала, що ще треба почистити черевички. Ты что, зараз пропонуешь заняться обутком? Ні, не обов'язково перевіряти обудок менавіта ў гэты момант. Але треба памятаць, што туфлікі і ботики у выхаваных дзетак заўсёды павінны быць чыстымі. Добра, дякую за корыстную пораду, Яночка. Мы с детками гэта запомним. Сябры, только мне здаецца, что Яна сёння нейкая дзіўная. Што ты там мармычаш, Буслик? Апчхи! Ой, Знов скажешь, что ты не чхала? да не чхала я, не чхала. Зараз я сказала, Буслик, што ты сёння нейкі глухі. Апчхи! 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 Ой, Я глухі? А зараз что гэта было? Не абчхі? ніякая не апчхи. Зараз я з тебе просто посмяялася. Вось так. Хі-хі-хі-хі-хі. Ты з мяне смяешься? А яшчэ глухім абзываеш? Яна, что с тобой здарылася? А может, ты захворела? Да я здоровая. Что ты такое придумал? Ничего я не придумал. Апчхі! Ой, ой, здоровый, Буслик. Ой, дякую, Яна. Ой, апчхі! Буслик, мне здаецца, гэта ты захварэў. Калі прыбег сюды, я быў абсалютна здаровы. А зараз у мяне нешта у дзюбе заказытала. Ой, і ўвесь час чхаць хочацца. Ой, апчхі! Ой, апчхі! Ой, ой, апчхі! Ой. Я усіх вітаю я. Ой, добрый вечер, Коска. Ой, прывітанне. Апчхі! Ой. Буслик, будь здоровы. Ты простудился? Ой, калі прыйшоў у калыханку, быў здоровы. А зараз нешта чхаю без перапынку. Апчхи! Ой, Яна, і ты туди ж. Може, ви тільки що бігали і пил у покойчику узняли? Да не бегали мы, сядзелі, размаўлялі. Мне весь час здавалася, што я начхая, але яна гаварыла, што мне падаецца. Ой, апчхі! Ой, апчхі! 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 Ой-ой-ой, сябры мае, здаецца, вы захварэлі? Ой, не, гэта немагчыма. на жаль, магчыма.
вачыма. Прабач, Буслік, гэта я вінаватая. Як так, Яночка? Яночка, расказвай, што здарылася. Я сапраўды захварэла. Ой, бедная. А чаму ты адразу нам не сказала? Таму што дамовілася заўтра ў парку з сяброўкамі сустрэцца. І мне вельмі не хацелася сустрэчу прапусціць. І ты вырашыла пайсці ў парк хворай? Ну так, але я нармальна сябе адчуваю, толькі чхаю. Апчі! Толькі чхаеш, і з кожным чыхам твае мікробы разлятаюцца і разносяць хваробу. Апчі! О, Буслік чхае, бо да яго прыляцелі гэтыя мікробы. Што я нарабіла? Прабач, Буслік. Апчі! Ой, Яночка, сапраўды, так рабіць нельга. Але ў тым, што сёння адбылося, ёсць і карысць. Якая яшчэ карысць? Вы з Яночкай усім дзеткам паказалі, што хворым ні ў якім разе нельга нікуды хадзіць. Гэта дрэнна і для тых, хто хварэе, і для тых, хто побач. Шчыра кажучы, я ведаю гэта правіла, але мне так хацелася пайсці заўтра ў парк. Спачатку трэба было пайсці да Надзейкі-чарадзейкі. Яна б паглядзела тваё горлачка, падабрала б каплю ў нос, і, магчыма, заўтра ты была б ужо здаровая. А такое магчыма? Буслік, усе хваробы дзеляцца на сур'ёзныя і несур'ёзныя, а адрозніць адну ад адной могуць толькі дарослыя. Ой, зразумела. Дарослыя вырашыць. Можна проста пасядзець дома, ці трэба звяртацца да доктара, а не ўтойваць хваробу. І ні ў якім разе нельга хваробы прыдумваць, бо калі вы скажаце, што захварэлі, па-першае, бацькі будуць хвалявацца. А па-другое, дарослыя ўсё роўна здагадаюцца. На самой справе вы сябе дрэнна адчуваеце ці выдумляеце. А калі вы захварэеце па-сапраўднаму, вам ужо ніхто не паверыць. Карацей кажучы, з хваробамі жарты дрэнныя. Апчі! Ой, вось і не будзем жартаваць. Бяжыце да Надзейкі лячыцца. А мульцік глядзець? А вы хутенька збегаеце, толькі самы пачатак прапусціце. Ой, ну добра. Пабеглі? Спадзяюся, сябры, вы засвоілі наш сённяшні урок пра хваробы. А зараз самы час паглядзець цікавы мультфільм. О, ну што, сябры, вылечыла вас Надзейка? Яна сказала, што з яе цудоўнымі лекамі мы заўтра прачнемся здаровымі. Бо хвароба у нас несур'ёзная. Мы ўжо амаль не чхаем. О, вось і цудоўна. Тады самы час чысціць зубкі, мыць тварыкі і адпачываць. Добрай ночы ўсім. І цікавых здаровых сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай,
баю-бай, баю-бай.